Мемориальный комплекс загинувшим воинам и ахвярам Другой сусветной войны по улице Дроздовича – знакавае месца для маладзечанцаў. Між іншым, 7 год таму рамонт абеліска і абуладкаванне прылягаючай тэрыторыі былі зроблены на сродкі, выручаныя менавіта падчас суботніка. А 20 красавіка бягучага года тут працавалі прадстаўнікі камунальніка, маладзечанскай школы мастацтваў, райкама БРСМ, управлення па працы, занятасці, сацыяльнай абароне, райвыканкама. Усяго каля 60 чалавек. Не засталіся ў баку і дэпутаты ўсіх узроўняў. Сегодня я участвую в субботнике республиканском, но хочется сказать, что это не какая-то вот обязанность, а это все-таки свой посыл и, наверное, долг. Вчера, присутствуя на послании президента к белорусскому народу, национальному собранию, было красной чертой, прошла тема победы белорусского народа в Великой Отечественной войне и юбилейная дата. И поэтому, наверное, долг каждого человека принять участие в наведении порядка на захоронениях, на памятниках, которые установлены в честь победы белорусского народа над фашистскими захватчиками. И, наверное, это очень важно, потому что с каждым днем наших ветеранов становится все меньше и меньше. И ту память, которую мы пронесем еще на долгие годы, она как раз и заключается вот в таких хороших, благих делах, которые мы выполняем. Частка работнікаў дзіцячай школы мастацтва суботнік праводзіла ў музычных класах, другая частка ля абеліска. А перад гэтым выкладчыкі выязджалі на дапамогу сельчанам, збіралі з палеткаў камяні. Ва ўсіх суботніках прымаюць самы актыўны ўдзел. Мы працавалі на сваёй тэрыторыі. У нас ёсць асабісты двор нашай школы, дзе мы наводзілі таксама парадак. Вялікая тэрыторыя, як бы у нас унутры школы ёсць падвальнае памяшканне, дзе мы таксама наводзілі парадак. Все прадыдучыя мылі вокны, рыхтавалі свае навучальныя класы да заняткаў з дзеткамі. А сёння дружнай сям'ёй, такі нас больш чым 30 чалавек, прыйшлі, каб навесці парадак вось каля брацкай магілы. Хутка лета, а значыць, не за гарамі і новы аздараўленчы сезон для школьнікаў у лагерах розных тыпаў. У Івалзе першыя падрыхтоўчыя работы да прыёму дзяцей праводзілі работнікі ўправлення па адукацыі райвыканкама і самой установы. Другі этап – замена вокнаў на 3-м паверсе спальнага корпуса, устаноўка новай мэблі. Летнія заезды дзяцей адбываюцца традыцыйна ў пачатку чэрвеня, і да гэтага часу усе рамонтныя работы і абуладкаванне тэрыторыі павінны быць завершаны. Сегодня у нас запланирован перечень работ, такие как наведение порядка на территории, это и подгребсти надо, и подмести дорожки, подкрасить какие-то надворное оборудование, элементы, высадить кустарниковые растения. Маладзечанцы падчас 3 суботнікаў працавалі на самых розных аб'ектах і участках, і горад на працягу красавіка набываў свежы выгляд. У хуткім часе работнікі зелянгаса абуладкуюць клумбы, высадзяць кветкі і дэкаратыўныя кустарнікі. Навядзенне парадку на зямлі – гэта тая работа, якая не спыняецца круглы год. Сделано очень много. Благоустроены территории вокруг предприятий, учреждений, благоустроены территории парков, скверов. И, конечно, хочется всех еще раз призвать к тому, что поддерживайте порядок не только во время субботника, но и постоянно, чтобы наш славный город всегда был зеленым, красочным и чистым. Выручаныя сродкі, заробленыя ў дзень правядзення суботніка ў аб'ёмах, вызначаных работнікамі добраахвотна, будуць накіраваны на падрыхтоўку дзіцячых лагераў да летняга сезону, рамонт і рэканструкцыю помнікаў і месцаў воінскіх пахаванняў, добраўпарадкаванне населеных пунктаў. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ.